Вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця і выканання бюджэту раёна за першае паўгоддзе бягучага года разглядаліся на чарговым пасяджэнні райвыканкама пад старшынствам Васіля Віцюнова. У пасяджэнні прыняў удзел першы намеснік старшыні камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванню абласнога выканаўчага камітэта Алена Шыбут. По основным пытанням порядку дня перед присутными выступили наместники старшыні райвыканкама Михаил Павлович, Михаил Куксянко и Юрий Земсков, а таксама начальник финотделу Оксана Подхалюзина. За 6 месяцев бягучага года районам выкананы 10 з 13 даведзеных паказчыкаў і заданняў. Не выкананы паказчыкі по объемах будаўніча-монтажных работ, экспорте паслуг, а таксама росту номинальной сярэднямесячнай заработной платы. Что тычыцца бюджету района, то усяго доходов поступило 22,5 миллиона рублёў. Выдаткі профінансаваны на больш чым 23 миллионы. Дэфіцыт склаў 0,8 миллионов рублёў. Старшыня райвыканкама запатрабаваў ад кіраўнікоў арганізацый жорсткага выканання прагнозных паказчыкаў, а пры ўзнікненні якіх-небудзь праблем неабходна ў самыя кароткія тэрміны іх устараняць. На пасяджэнні выканкама кіраўнік раёна заслухаў і ўсіх кіраўнікоў сельгасарганізацый, якія дапусцілі невыкананне пастаўленых перад імі задач і усталяваў ім пэўныя тэрміны, у рамках якіх усе недахопы павінны быць ліквідаваны. Усяго ж на пасяджэнні было разгледжана 23 пытанні парадку дня.